У выходные дни супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі пераходзяць на ўзмоцнены варыянт нясення службы, пільны кантроль на дарогах абласнога цэнтра, а таксама ў раёне. Экіпаж ДАІ вывучае сітуацыю ў Клейніках і Казловічах. Спыняе маладога вадзіцеля, парушальніка, які праігнараваў забараняльны сігнал светлафора. Ну, там немножко не успел. Так. Ну, там красный чистый вам уже горел. Вы немножко, когда входите в поворот, снижаете скорость и должны это учитывать. Ну, да. И за счет этого вы, наверное, не подрасчитали и не успели. Немножко не подрасчитал, Смотрите, да. так как вам уже 2 раза выписывали предупреждение, на данный момент у вас уже идет административная ответственность от 1 до 3 базовых. Вадзіцель памылку прызнае вінаватым. Далей абышлося без сур'ёзных парушэнняў. Вадзіцель не прасачыў, каб яго пасажыр прышпіліў рамень бяспекі, за што і панёс адказнасць. Правялі беседу не толькі з вадзіцелем, але і з пасажырам. Бяспека пасажыраў зусім не дробязь, а правіла, якім нельга грабаваць. У цэлым выхадныя дні ў вобласці прайшлі спакойна. Дарожна-транспартных здарэнняў не зарэгістравана. За прошедшую неделю на дорогах области произошло 7 дорожно-транспортных происшествий, в которых 11 человек были травмированы. Один из них находился в нетрезвом состоянии. За нарушение правил дорожного движения к ответственности привлечены 3759 участников дорожного движения. Дарожная міліцыя зарэгістравала 462 парушальніка сярод пешаходаў. 120 з іх знаходзіліся ў нецвярозым стане. За кіраванне ў алкагольным ап'яненні супрацоўнікі ДАІ затрымалі 51 вадзіцеля, а таксама 180 вадзіцеляў без дакументаў, якія даюць права кіраваць транспартным сродкам. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».